вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, сябри! Топа, у меня до тебя серьезная размова. Серйозна? Так, А коли у мене зараз нема настрою для серйозних розмов? тады придется яго знайсці. Навошта? А тому что, коли ты со мной зараз не поговоришь серьезно, ты застанешься без сяброўкі. Ого! Ну, коли ты так вирішила, ну давай свою серйозну розмову. Так, Топа, ты повинен змяниться. Что? А что чу? Кажу, что ты повинен змяниться. А навошта? А тому, что я выдатница, вельмі аккуратная дзяўчынка з добрымі паводзінамі і не могу сябраваць з няхайным хуліганам і падманшчыкам. Ха! А хто гэта тут няхайны хуліган і падманшчык? Як хто? Ты. А чаму гэта я няхайны? А вось у цябе ў пакойчыку бывае беспарадак? Ну, бывае, з гэтым не паспрачаешся. Значыцца, ты няхайны. І сшыткі ў цябе не заўсёды добра выглядаюць. Гэта праўда. Залежыць ад таго, у якім настроі я за урокі прымаюся. Ну вось, з няхайнасцю мы разабраліся. А хуліган я чаму? А хто нядаўна ў акно мячом трапіў і ледзь яго не разбіў? Я на свае вочы бачыла. Ну я... Дык гэта ж выпадкова атрымалася. Мы з хлопчыкамі ў футбол гулялі, і я няўдала па мячу ударыў. А потым напалохаўся і збег. Ну і збег? А хто б на маім месцы не збег? Да таго ж, акно не разбілася. Вось і не кажы пасля гэтага, што ты не хуліган. Ну, думаю, такое з усімі хлопчыкамі, ды і з некаторымі дзяўчынкамі здараецца. А са мной такога здарыцца не можа. Ой-ой-ой-ой. А падманшчыкам ты мяне чаму назвала? А хто нядаўна дзядулю Дабрадзей сказаў, што павячэраў і цукерку яго нахапаў цэлую гару? А я ж дакладна ведала, што ты не павячэраў і салодкае на галодны страўнік еў. Ну, не стрымаўся я. Вельмі мне салодзенькага захацелася. Я і сам вырашыў, што больш так рабіць не буду, бо ў мяне потым жывот балеў. Значыцца, ты згаджаешся з тым, што дрэнна сябе паводзіш. Ну, здараецца час ад часу. Дык вось, ты павінен неадкладна змяніцца. З гэтага самага моманту у мяне павінны быць толькі выдатныя сябры. Думаю, Яночка, я не магу табе паабяцаць змяніцца. Таму выкрэслівай мяне са сваіх сяброў. Добрый зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, сябры. Іліначка, салют. Прывітанне. Але, Іліначка, мы з Янай больш не сябры. Як не сябры? З якога моманту? А вось з гэтага самага. А справа ў тым, што Топа даволі нявыхаваны і хуліганісты хлопчык. Гэта, на жаль, праўда. А я амаль бездакорная дзяўчынка. І што? А я вырашыла, што ў мяне і сябры павінны быць такімі ж, як я. Ой. Цікавае назіранне. Ну што, давайте разбірацца па парадку. Па-першае, ніхто з нас не бездакорны. Праўда? Ну, за ўсіх сказаць не магу, але і я не заўсёды паступаю так, як трэба. Ты, Ліночка? Я. Час ад часу мне не вельмі хочацца выконваць заданні Марса Нептунавіча, і я прыдумваю прычыны, чаму я іх не зрабіла своечасова. І ты аб гэтым так спакойна гаворыш? Марс Нептунавіч не глядзіць калыханку. Ліночка, а мячом у акно ты ніколі не трапляла? Мячом не. Ну вось. Справа ў тым, што на маёй планеце ў мяч не гуляюць. У нас ёсць спецыяльныя прылады для гульні, падобныя на вашыя рагаткі, а ў іх зараджаюць нешта падобнае на вашыя дроцікі. Якая цікавая гульня! Навучыш? Абавязкова, а ў другога гульца спецыяльная пальчатка, якой гэтыя дроцікі ловяць.
І ти гэтым дротиком трапила у окно. І розбила його. Так, випадково, конечно, але так атрымалася. Так что, Яночка, из Элиной ты больше сябраваць не павінна, бо яна таксама хулиганка и подманшчица. А што? Ты ніколі нікога не падманвала? Ніколі? Калі падумаць, але я больш вырашыла гэтага не рабіць. І хатнее задание ты робишь заўсёды. Ніколі не придумываешь причину для наставника, чаму не зрабіла. Калі ўспомніць увесь час навучання. Дык што, ты і сама з сабой перастанеш сябраваць? Але гэта немагчыма. Ой, што ж мне рабіць? Трэба прымаць сяброў такімі, якія яны ёсць, з усімі іх недахопамі. Таму што акрамя недахопаў у сяброў ёсць тое, за што ты іх любіш. Так, вось, напрыклад, з Топам ніколі не засумуеш. Ён такі фантазёр і заўсёды прыходзіць на дапамогу сябрам. Ой, гэта праўда, так. О, я придумала. Што придумала? А давай, Топа, я буду... Перахоўваць мяне? Дзякуй вялікі, не трэба. Не, Топочка, я буду табе дапамагаць. У пакойчыку, напрыклад, прыбірацца. Прапанова прывабная. Ага. Але я і сам спраўлюся. Я ж хлопчык і павінен быць самастойным. Тады я буду дапамагаць табе з вучобай. Хочаш? Хатнія заданні будзем рабіць разам. Топа, не адмаўляйся, Яна добрая вучаніца. Адзнакі ў цябе палепшацца. А я і не адмаўляюся. Можа, дзякуючы Яне, выдатнікам стану. І будзе ў мяне сябар-выдатнік Топа. Значыцца, чым мяняць старых сяброў на новых, лепш дапамагчы старым стаць лепей, так? Так, Іліначка. Ой, дзякуй табе за карысную параду. А на самой справе і мне ёсць чаму у Топы павучыцца. Вось як выдатна ўсё вырашылася. Калі пытанняў больш няма, давайце глядзець цікавы зямны мульцік. Давайте, з задавальненнем. Эх, мультик скончыўся. І зараз час рыхтавацца да адпачынку. Так, Топа, а ты ўсе урокі зрабіў? Праверыць не трэба? Не-не-не, дзякуй. Лепш пойдзем чысціць зубкі і хутенька спаць. Ну, добра. Дабрана ж, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.